Ну что, Тимох, полічыў свае даляры? Хопіць табе на пенсію? Не хапае. Я вось думаю, можа прадаць што-небудзь. Я на тым тыдні, ведаеце, параспытваў, кажуць, за пародзістых катоў на рынку неблагія грошы даюць. Вы пародзістыя? Тимох, мы табе не ў тваім сярэднявеччы. У нас сабалінымі шкуркамі не пагандлюеш. У нас дэмакратыя. Гэта мы цябе прадамо на шкуркі, а не ты нас. Так, ты давай да тэмы вяртайся. Ты нам абяцаў расказаць пра самую буйную манету ВКЛ, якая не талер. Ну так, было такое. У мінулым выданні мы гаварылі пра гісторыю грошай на нашых землях. Разбіраліся з паходжаннем словаў грыўня, рубель, дзяньга, капейка і спыніліся на 16 стагоддзі і нашмат каму вядомым талер. Слова талер досыць часта ўзгадваецца ў Беларусі як адзін з сімвалаў Вялікага княства Літоўскага і аўтаматычна ўспрымаецца самай буйной манетай ВКЛ. Але гэта не так. Давайце сёння ў гэтым будзем разбірацца. У ВКЛ першым біць талеры пачаў Жыгімонт Аўгуст. Але ў масавае абарачэнне гэтыя манеты патрапілі ўжо хутчэй пры Стэфане Баторый. Талер быў самай буйной манетай з тых, якія рэальна абарачаліся на рынку. І гэта, што важна, была срэбная манета. Агулам шмат стагоддзяў ад першых арабскіх дырхемаў і да талераў галоўным і амаль адзіным разліковым металам на нашых землях было якраз срэбра. З яго білі і арабскія дырхемы, і грыўні, і пражскі грош. Мы пра ўсе гэтыя манеты распавядалі ў мінулым выданні. Але ёсць метал каштоўнейшы за срэбра. Што гэта? Каўбаса. Няправільна. Золата гэта. Ну, відавочна, золата. У 16 стагоддзі золата ў Еўропе пасля асваення Амерыкі стала шмат, і розныя краіны пачалі чаканіць залатыя манеты. І ў нас здарылася тое ж самае. У 1547 годзе, яшчэ пры жыцці Жыгімонта Старога, у віленскай менніцы была выбіта першая залатая манета. І як усюды ў Еўропе, яна называлася дукат. Дык пра дукат праграма? І ўвогуле, што за слова такое дурацкае? Ды прыгожае слова. Ну, там ёсць розныя версіі паходжання, але па адной з іх гэта ад лацінскага слова дука, што значыцца герцаг. Ну, з Італіі прыйшло слова. Але і дукат быў не найбольшай манетай. Жыгімонт Аўгуст вырашыў пераплюнуць бацьку і пачаў біць яшчэ большую залатую манету, якая раўнялася 10 дукатам і называлася Партугал. Вось гэта манета і была самай буйной. Чаму Партугал? Бо ён любіў туды ездзіць адпачываць? Не, там іншая прычына. Партугалія на той момант была вялікай імперыяй, і яна прывозіла шмат золата з новага свету. Вось ад Партугаліі і пайшла назва гэтай манеты. Але тут што трэба разумець? Партугал – гэта чыстыя панты. У рэальным абарачэнні партугаламі ніхто, канешне, не карыстаўся. Это была вельмі дарагая, хутчэй сувенірная манета. Хаця па шчырасці паспаліты люд і дукат у сваім жыцці мог пабачыць толькі пару разоў. Вельмі ж вялікі быў намінал у гэтай залатой манеты. Хаця сама яна ў гісторыі засталася. Справа ў тым, што ў Польшчы дукаты вельмі часта называлі проста залатымі манетамі, залатымі, ну бо яны былі зробленыя з золата. І адсюль паходзіць сучасная назва польскіх грошай – злоты. Агулам пры Жыгімонце Аўгусце віленскі манетны двор стаў адным з самых галоўных у Рэчы Паспалітай. Проба каштоўных металаў там была большая, якасць чаканкі вельмі добрая. Вось паглядзіце, які профіль Жыгімонта на залатым дукаце. Прыгажун жа. Выява на манетах, дарэчы, гэта вельмі важная гісторыя. Напрыклад, на першых манетах не было яшчэ выяў уладароў, бо тэхналогіі не дазвалялі. Маглі толькі імя выбіць. А ў 16 стагоддзі пачалі чаканіць ужо профілі вялікіх князёў. І для паспалітага люду гэта была адзіная магчымасць убачыць, як выглядае іх гаспадар. Дарагі сябра, табе неверагодна пашанцавала. Інвестыцыі. Чаго? Ну, зараз раскажу. Ну, вось калі бярэш яблычную семачку і садзіш, то што вырастае? Яблыня. Ну, яблыня. А калі жолуд садзіш у зямлю, то вырасце што? Ну, дуб, як ты.
Ну, а калі ўзяць срэбраную манету, пасадзіць у зямлю, то што будзе? Ну, вырасце дрэва са срэбранымі манетамі. Давай. Мы пасадзім, і вырасце цудоўнае, неперавершанае дрэва. Давай усе грошы, ну што ты сядзіш, як разява? Давай усе. Глядзі, у мяне ёсць яшчэ спецыяльная акіянічная вада. Адкуль? З Партугаліі. Калі мы ёю пальём гэтыя срэбраныя манеты, то вырасце дрэва не са срэбранымі, а з якімі? З залатымі манетамі. Цэлая алея. О. А ты мяне не надурыш? Я? Што? Як я магу? Паглядзі ў гэтыя вочы. Няўжо яны некага могуць надурыць? А што ў цябе з носам? Што ў мяне з носам? Все нормально з носом? Ты на свой паглядзі. Скажы, а грошы падраблялі? Гэта ж самае цікавае. Фальшивомонетчики и все такое. Расскажи, гэта ж у жыцці можа прыдасца. Не раіў бы. Фальшываманетчыкаў ва ўсе часы ва ўсіх дзяржавах заўсёды вельмі жорстка каралі. Па статуце ВКЛ 1588 года каралі праз агонь. Але лічыцца, што на нашых землях да 17 стагоддзя гэта праблема была не дужа значна. А вось у 17 стагоддзі адбылася самая маштабная гісторыя з фальшаваннем манет у нас, якая па сутнасці паклала канец усёй манетнай справе ў ВКЛ. Дужа павучальная гісторыя. Падаецца, я падгараю. Яснавяльможныя грамадзяне Вялікага княства Літоўскага і асобы без грамадзянства, а таксама замежныя турысты. Падаецца, вы робіце памылку. Я не зрабіў нічога ліхога. Я проста пашыраў выявы нашага дарагога караля і вялікага князя, міласцівага пана і дабрадзея Жыгімонта Аўгуста на медзяных манетах. Я ж злучаю любоўю. Князь і вялікі кароль прыйшоў да мяне і сказаў: пашыр мае выявы на медзяках. Хто я такі, каб адмовіць каралю? Таму ўсё, дарагія грамадзяне і асобы без грамадзянства, давайте гасіце агонь і разыходзімся па сваіх хатах. Што ў цябе з носам? У цябе нос расце. Ад награвання цела пашыраецца. Перастаньце ўжо чапляцца да майго носа. Нос як нос, хопіць ужо вам. Але тут пачаць трэба з хіміі. Як я ўжо расказваў, самым хадавым металам на нашых землях, дык зрэшты і ў Еўропе для манет было срэбра. Крыху радзей выкарыстоўвалі золата. Але быў яшчэ адзін манетны метал. Гэта медзь. Медзь не любілі. Гэта танны метал, ён хутка акісляецца, у гэтым сэнсе досыць незручны. У Еўропе медзяныя манеты пачалі біць дзесьці толькі ў 15 стагоддзі. А так часцей яго дадавалі ў срэбныя манеты для того, каб зменшыць іх намінал. У вялікім княстве літоўскім медныя манеты не білі агулам да 17 стагоддзя і прынеслі да нас гэты метал, як не дзіўна, шатландцы. Тимох, то ў цябе амерыканцы, то арабы, то шатландцы. Некі прахадны двор, а не ВКЛ. Ну, так склалася гістарычна. У 17 стагоддзі ў Англіі актывізавалася рэлігійная вайна. Ну і тысячы шкотаў, у нас менавіта так называлі шатландцаў, пацягнуліся ў эміграцыю на кантынент. А Польшча і ВКЛ здаўна славіліся ў Еўропе як талерантныя дзяржавы, дзе прымаюць людзей розных канфесій. Вось яны і паехалі да нас. Мы збольшага ўяўляем шатландцаў мужнымі вайсковымі наймітамі з двухметровымі мячамі ў клетчатых спадніцах. Але гэта не зусім так. Вайсковымі наймітамі яны сапраўды ахвотна працавалі. І з той эпохі мы ведаем шмат прозвішчаў шатландскіх афіцэраў у нашых войсках. Але ў спадніцах не дужа хадзілі, і не ўсе яны рваліся на вайну. Значная частка эмігрантаў займалася дробным гандлем. Яны хадзілі ад вёскі да вёскі і прадавалі розныя дробныя прадметы. Іголкі, пальчаткі, нажніцы, ну ўсё тое, што не выраблялася ў ВКЛ, але магло прыдацца ў гаспадарцы. Зойдзе да цябе такі Дункан Маклауд з мячом і ў спадніцы прадаваць табе іголкі. Паспрабуй яму адмовіць.
Ну, не ўсе шатландцы былі такімі ўжо магутнымі дунканамі. Некаторыя з іх мелі досыць жаласлівы выгляд. Але самае важнае тут тое, што якраз шатландскія гандляры, ходзячы ад вёскі да вёскі, распаўсюдзілі па Вялікім княстве літоўскім медную манету, шатландскі пень. Яна была вельмі зручная для расплочвання якраз за дробныя тавары і такім чынам зафіксавалася па ўсёй тэрыторыі Вялікага княства літоўскага. Ну, Дункан, вы шкоты. Ой, ну вы цікавыя людзі, я не магу. А это кому сказать, никто ж не поверит. Мужик у спадницы. А вам там ничего не продевая, ничего не промерзая, не звенит, не колотится? Я не могу. А слухай, вы шкоты. Ну, с гэтымі медными монетами, то вы придумали першая кляса. Вы малойцы. Это ж дробные медяки. Туды-сюды, туды-сюды, туды-сюды. Тут досыпал, тут не досыпал, тут пересыпал. Ну, гляди, уже горочкой, жменькой талер вышел. Ха-ха! Я все вот думаю, як гэта спожитковать. Як не могу допетрить. А як твое прозвище, скажи? Макдональды мы. Макдональды, слухай, ну гучыць. Як назва для нейкага вельмі прыбытковага і вялікага бізнесу. Давай с тобой открыем шинок. Там на раздарожжы будем прымаць всяких рыцараў падарожных, пілігрымаў і шлюндраў. О, заробім! О, узбагацімся! Толькі гай будзеш умець. Ты мяне не падманеш? Я? Да ты што, каго я калі што падмануў? Я ніколі ніякага ні з кім і нідзе. Ты будешь все рабіць, а я буду займацца стратэгічным прасоўваннем. Ой, слухай. Давай, по руках! То это у тебе нос расце. Что за нос? Что вы прицепились до гэтага носа? Нормальный нос, перестань мне. Але галоўная авантура, звязаная з меднымі манетамі, была арганізаваная ў Вялікім княстве літоўскім не шатландцамі, а адным няўрымслівым італьянцам. Героя нашага выпуска завуць Тит Лівій Бураціна. Быў ён родам з італьянскай правінцыі Белуна і з дзяцінства хацеў зрабіць нешта вялікае. Тимох, гэта ж казачны герой. Ну вось бываюць такія супадзенні. Наш герой абсалютна рэальны. Ён атрымаў добрую адукацыю, адвучыўся ў Падуі, у 1637 годзе патрапіў у Егіпет і ўдзельнічаў у даследаваннях піраміды Хеопса разам з выбітным ангельскім матэматыкам Джонам Грыўзам. А тады гэта было яшчэ не модна. А ў 1641 годзе ён патрапіў у Рэч Паспалітую і застаўся ў Варшаве пры каралеўскім двары. Італьянец, які рукаўся з егіпецкімі муміямі, такія пры двары караля заўсёды патрэбны. Ох, Рамзесе, Рамзесе, подай толькі адзін ты зможаш зразумець мяне, спазнаць усю тугу маёй душы, журбу майго духу. Таму што ўсе мяне адрынаюць, ніхто не прызнае. Усе мяне адганяюць ад сябе, нібыта я гадкая качаня. І ўсе тычуць мне ў мой нос. Што я зрабіў мой нос? Нос як нос. Правда ж не ў носе. Правду носам не спазнаеш. Бураціні ўдзельнічаў у розных дыпламатычных місіях, але ягонай жарсцю былі вынаходніцтвы. Напрыклад, у Варшаве ён пабудаваў мадэль лятальнага апарата з 4 крыламі, падобнага да цмока. Захавалася нават выява. Апарат не дужа паляцеў, але выглядаў эфектна. А яшчэ ён займаўся астраноміяй, спрабаваў прыдумаць мікраскоп, сканструяваў млын, які сам паліваў сады. Нейкі прахадзімец, інфа-цыган. Ну, крыху падобна. Але пакуль італьянец займаўся рознымі фокусамі, у Рэчы Паспалітай ішла вайна. Гэта сярэдзіна 17 стагоддзя, якраз час крывавага патопу. Эканоміка краіны ляцела ў трубу. Не было чым расплочвацца з войскам. І тады Бураціні, магчыма, прыгадаўшы шкоцкіх гандляроў, прапанаваў пачаць біць медзяныя манеты, каб імі расплочвацца з салдатамі. І Сойм на гэту ідэю пагадзіўся. Яснавяльможныя паны рада, найдастойнейшыя сенатары і паслы, я вам абяцаю, калі вы дазволіце мне выбіць 1 мільён медных шэрлягаў, то мы гэтым самым уратуем нашу родную радзіму, маці
Рэч Паспалітаю усіх народаў, станаў і дабрадзействаў. У 1659 годзе ва Уяздова пад Варшавай і ў Берасці заклалі новыя менніцы, манетныя двары, дзе і пачалі біць медзяны шэлег з выявай Яна Казіміра Вазы на адным баку і арлом на другім баку для Польшчы, ну і, адпаведна, з пагоняй для ВКЛ. Фішка была ў тым, што фармальна адзін шэлег раўняўся 1/3 срэбнага грошу, але ў рэальнасці кошт ягонага метала быў дзесьці ў 4 разы меншы. Не сказаць, што гэта было нейкім ноу-хау. У еўрапейскіх краінах так часам рабілі. Калі ішла вайна і трэба было шмат грошай, то такім чынам выпускалі медзяныя манеты. Напрыклад, пазней у той жа Рэчы Паспалітай падобным чынам выпускалі срэбную манету тынф, якая таксама была таннейшая за свой намінал. Дык на ёй прамым тэкстам было напісана: «Жаданне выратаваць айчыну перавышае кошт металу». Ну, вы зразумелі. На фоне гэтых эксперыментаў праект Бараціні выдзяляўся хутчэй маштабам. За 10 год на яго менніцах было выбіта больш за 1 мільярд такіх манет. Дык а дзе фальшываманетчыкі? Ты ж абяцаў расказаць, бо Бураціні ж легальна біў. Тут такая гісторыя. Спачатку Бараціні біў манеты афіцыйна. Яму дазволілі выбіць больш за 1 мільён такіх манет. Але пасля ён зразумеў, што яму не хапае. І ён пачаў біць манеты неафіцыйна. Біў іх днём і ноччу. Ну і такім чынам сам стаўся фальшываманетчыкам. Але і гэта яшчэ не ўсё. Ён хацеў выбіць як мага больш манет, таму якасць гэтых манет пастаянна падала. І па выніку барацінкі, ну, а менавіта так пачалі называць гэтыя манеты ў народзе, пачалі актыўна падрабляць самі людзі. Ну, бо гэта стала нескладана. І ў нейкі момант фальшывыя барацінкі сталі лепшыя па якасці за арыгінальныя. І імі пачалі расплочвацца нароўні з сапраўднымі на кірмашах. Па выніку агульны аб'ём барацінак гісторыкі зараз падлічваюць у 1,8 мільярдаў манет. Вось гэта маштаб. Паважуха. А ў родзе свайго часу. Нельга не пагадзіцца. Зразумела, што такая дзейнасць моцна ударыла па эканоміцы ўсёй Рэчы Паспалітай. У 1668 годзе Сойм забараніў Бараціні далей друкаваць ягоныя барацінкі. Але у народзе на стагоддзі засталася прымаўка: «Не варты зламанага шэлегу». А таксама засталіся тысячы гэтых манетаў, якія людзі да гэтага часу знаходзяць у зямлі па ўсёй былой тэрыторыі краіны. У 18 стагоддзі ў Рэчы Паспалітай, якая не дужа аклімалася пасля войнаў сярэдзіны 17 стагоддзя, больш папулярныя былі часцей заходнія манеты, альбо нават расейскія, чым свае. Станіслаў Аўгуст Панятоўскі падчас свайго каралявання паспрабаваў выправіць гэту сітуацыю, пачаў біць новыя манеты, наладзіў працу менніц, але было ўжо позна. Краіну нічога не магло выратаваць. Эх, такую краіну развалілі. Ладно, развалілі дык развалілі. Што далей было? Ну, слухайце, далей пачынаецца зусім іншая эпоха. І не толькі таму, што наша дзяржава развалілася і аказалася пад Расіяй, але і таму, што прыйшоў час папяровых грошай, розных асігнацый, чырвонцаў, закладных, фьючерсаў. А гэта ўжо зусім іншая тэма, пра якую мы, магчыма, аднойчы пагаворым асобна. Цяпер жа спынемся на металічным перыядзе. Збірайце талеры, шукайце дукаты, не давярайце медзі, але галоўнае памятайце, што шчасце не ў грошах. А ў іх колькасці. Вы што, гісторыю пра Бараціні зусім праслухалі?